Сёма, а ты якое мороженое больш за ўсё любіш? Любое. І я таксама любое, толькі на палачцы. Чаму на палачцы? Галоўным марожаным само марожнае. Палачку ж ешці не будзеш, выкінеш. Ага, выкіну. Добры вечар, сябры. Прывітанне, Нестор. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Салют усім, прабачце, мы з Янкай так захапіліся размовы про марожнае, што не заўважылі, як калыханка пачала. Нічога, нічога, а я вам вось што прынёс. Частуйцеся, калі ласка. Мандарынкі, яблычкі, дзякуй, Нестар. Ой, незвычайна выглядае, нібы яблычна-мандарынавы букет. А ўсё таму, што я фрукты насадзіў на палачкі. А я толькі што Цёму казала, што болей за ўсё марожанае на палачцы люблю. Ух ты, якое супадзенне. А я вам такі пачастунак не проста так падрыхтаваў. А сёння што? Дзень мандарынкі ці яблычка? Не, глядзіце, Яна сказала, што любіць марожанае на палачцы. Пачакай, пачакай, Нестор, сёння дзень палачкі. Амаль што так, сёння дзень ежы на палачцы. Ух ты! А на палачцы ж не толькі марожанае бывае. Вядома, Янышка, зараз на палачкі і чыпсы нанізваюць, і рыбу. А яшчэ шашлык. Правільна, Цёмачка, малайчына. Слухайце, адкажыце мне, калі ласка, на пытанне. Чым вы часцей за ўсё снедаеце? Ну, я, напрыклад, кашы розныя люблю, з разынкамі там, з цукатамі. А я млечык ці проста варанае яйка і салату, і смакота. Не сумняваюся, малайцы, якія карысныя ў вас сняданкі атрымліваюцца. А зараз уявіце, што вы перанесліся ў самую населеную краіну свету – Кітай. А гэтую краіну яшчэ і вялікай паднябеснай называюць, я чытаў. Правільна, Цёмачка, малайчынка. Ой, прыгожа гучыць. Дык вось, вы зайшлі ў кітайскае кафе і заказалі сабе па вараным яйку. Хвіліначку. Німінхао, німінхао. Што? Гэта з намі, пэўна, ў кафе афіцыянта квітаецца, ну, па-кітайску. А, зразумела. Хау-хау. Хау. Што задаеце? Ого, вы па-беларуску можаце размаўляць? Так, так. Ой, вельмі, вельмі прыемна. Дык, што будзеце заказваць? Ну, мы б хацелі б заказаць хацелі б мы па вараным яйку. Угу, гэта ўсё? Угу. Хвілінаську. Слухай, Цёма, а можа трэба было якую-небудзь нацыянальную кітайскую страву заказаць? Ой, Нестор сказаў же, па яйку, значыць, гэта для чагосьці патрэбна. Добра. Вочыні, калі ласка. Ой, дзякуй. Глядзі, Цёма, нам яйкі таксама на палачках прынеслі. А ў Кітаі вараныя яйкі прынята нанізваць на палачкі. А што, вельмі зручна, не трэба талерку потым мыць. І выглядае прыгожа. Прыемнага апетыту. Бай-бай. Ой, здоровская падарожжа ў нас, Нестор, атрымалася. Такая карысная рэч, аказваецца, палачкі. Я зараз таксама паспрабую есці вараныя яйкі на палачцы. А што? І лапы не запэцкаю, і мікробы ў жывочык не занясу. Так, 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 Цёмачка, ты хочаш сказаць, што лапкі перад ежай не абавязкова мыць? Ну, я так не хачу сказаць, просто ж, ну, усялякае можа атрымацца. Не можа! І лапкі, і ручкі перад ежай заўсёды чыстымі павінны быць. Гэта такое абавязковае правіла для ўсіх. Так, Яночка. А ў якой краіне свету ўпершыню прыдумалі выкарыстоўваць палачкі для ежы? Таксама ў Кітаі. Правільна, Цёмачка, і было гэта каля 3000 год таму назад. І хто прыдумаў есці палачкамі? Лічыцца, што аднойчы кітайскаму імператару давялося снедаць не ў сваіх пакоях, а ў полі. І ўзнікла пытанне, як дастаць ежу з вялікага катла. І што ён прыдумаў? Мудры імператар адламіў ад дрэва дзве галінкі і дастаў імі садавіну і мяса. І пасля гэтага выпадка з'явіліся ў Кітаі драўляныя палачкі для ежы? Так,
А затим традицію потримали японці, корейці і інші народи у Сходу. А ми не перейняли, у нас прийнято відельцями і лишками єсть, які вельми зручні. І пригожі. Просто ми призвичаїлися до їх. У кожного народу свої правила і звички. Значить, коли б ми жили на Усході, ми б так само замість відельців паличками макарони з тарілки виловлювали. Уявляю, спробуєш макароні паличкою зачепити, а вона від тебе утікає. Поверьте, ты, кто с самого маленства починає їсти палочками, робить гэта віртуозно. Нестор, дякую тебе, что столько цікавого нам ще не розказав. І за мандаринки з яблочками на палочках дякую. Калі ласка, я вельми радий, что вам сподобалося. Ну а зараз давайте глядеть мультфільм. Глядим. Глядим. Ех, ну что ж, после такого доброго мультфильма и яблочно-мандариновых десерту треба рыхтоваться до отпочинку. Так, только лапки и тварики помыл, и зубки почищим. А еще батько поцелуем и пожадаем им доброй ночи. А еще пожадаем доброй ночи усім нашим глядачам, а так само цікавих пригод у снах. До завтра! Bye, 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 bye.